Да, белорусы ко мне приходят часто на эфиры и, говорят, что там Путин президент мира. Но я так понимаю, после таких разговоров, что начинается война, у вас будет проведена красная черта, да, белорусы? Вы же не будете убивать украинцев? Александр Егорович вярнуўся з парада ў Маскве, укушаны шалёнай мухай. Глядзіце, які сур'ёзны мужчына. Тут жа ў першы працоўны дзень пачаў рабіць разнос сілавікам, што кажа: «Всё, война, что делаем?» Ну, на выпадак сцэнара, а можа не на выпадак сцэнара, война, что делаем? Ну і я маю інсайт, а што такое здарылася? Ну, спачатку паслухайце словы Лукашэнкі. Война. Что будем делать? Без наземной операции никуда. Во-вторых, надо учитывать театр военных действий, будущих действий, территорию Беларуси. Ну і ён жа гаворыць так пра вайну кожны тыдзень амаль, што палохае народ, палохае тых сваіх генералаў. І вось днямі мне патэлефанаваў Сергей Бульба, ну літаральна вось суткі таму. І гаворыць: паслухай, а ў яго сувязі там у спецслужбах Украіны, у яго ёсць крыніцы ўнутры Беларусі. Кажа: слухай, у горадзе Мазыр завезлі вялікую колькасць штучнай крыві. От перфтаран называецца яна. Гэта на выпадак, калі там масавыя раненні ў людзей, там адрывае канечнасці, там жудасная карціна. От выкарыстоўваюць эту штучную кроў, каб на некалькі гадзін вот ратаваць людзей. Не донарская кроў, а штучная кроў. І што там у экіпажах хуткай дапамогі чамусьці ў тым Мазыры пачалі засоўваць барадашоў, экс-вагнераўцаў з падраздзяленняў унутраных войскаў МусРБ. Для чаго? Ну і тут зразумела робіцца, для чаго гэта можа быць. Вельмі выглядае, што рыхтуецца правакацыя ў гэтым Мазыры пад чужым сцягам, што нібыта вось украінцы ударылі па Мазыры, жудасная карцінка, там забітыя людзі, адарваныя канечнасці. Негадзяі, все, трэба ісці вайной на Украіну, напалі. Ну і вайна, сітуацыя вайны. Навошта это Расіі патрэбна? Путін дэстабілізіруецца, Путін слабы. Калі ён страшвае Беларусь, а тут же большие сделки з США там і гэтак далей, калі это адбываецца, все, Расіі няма. Імперскі канцэпт іх руйнуецца, яны не могуць страціць Беларусь. Ім Беларусь трэба як плацдарм і яшчэ беларусаў скарыстаць гарматным мясам. Я так разумею, Лукашэнку высунулі ультыматум, і ён ці разважае, ці ўжо прыняў рашэнне, значыцца, ісці на правакацыі, і што у Беларусі пачнецца вайна. Я абсалютна не супраць, каб гэтыя гіпотэзы, каб усё гэта апынулася фэйкам, я толькі за. Ну, логіка падказвае, што нешта пачнецца.